13 красавіка 1881 года Ігнат Грынявіцкі кінуў выбухоўку пад ногі расійскага цара Александра II. Гэта была не першая спроба замаху для нарадавольцаў, у шэрагах якіх быў Грынявіцкі, але самая паспяховая. Грынявіцкі нарадзіўся на тэрыторыі сучаснай Беларусі і ўсё жыццё паклаў на змагання супраць рускага царызму. А як пачалася яго барацьба? Кім ён быў і што ён казаў пра свабоду? Палатно ўспамінае, як Ігнат Грынявіцкі забіў расійскага імператара. Ігнат Грынявіцкі нарадзіўся ў 1855 годзе ў маёнтку Басін у Бабруйскім павеце. Цяпер гэта Клічаўскі раён. Грынявіцкі паходзіў са шляхецкага роду Грынявіцкіх. Яго бацька Яўхім здаваў маёнтак у арэнду, а сам працаваў эканомам. Паўстанне Кастуся Каліноўскага Грынявіцкі застаў яшчэ дзіцём, і затым сям'я пераехала на сучасную тэрыторыю Польшчы, на Падляшша. Па ўспамінах нарадавольца Льва Ціхамірава Ігнат Грынявіцкі называў сябе літвінам. 1870-е гады, калі малады Грынявіцкі вучыўся ў Беластоцкай гімназіі, былі часамі жорсткай цэнзуры. Тады толькі пачыналі пакрысе працаваць легальныя грамадскія арганізацыі. Афіцыйна яны займаліся пазапалітычнымі справамі, збіралі ахвяраванні для пацярпелых ад розных бедстваў, шукалі сродкі для будаўніцтва помнікаў і працы тэатру. А неафіцыйна яны сталі месцам сустрэчы для людзей, якія маглі дзяліцца прагрэсіўнымі ідэямі. У тыя часы на беларускіх землях распаўсюджваюцца розныя рухі і плыні. Сярод іх былі і сацыялісты, іх прадстаўляла арганізацыя «Зямля і воля». З часам яна набыла нацыянальную афарбоўку. Ігнат Грынявіцкі быў блізкі да гэтых ідэй, таму яшчэ студэнтам удзельнічаў у розных рэвалюцыйных гуртках. Вядома, што Ігнат збіраў грошы для палітычных зняволеных і вёў прапаганду сярод рабочых. У другой палове 1870-х гадоў Грынявіцкі вучыўся ў Пецярбургскім тэхналагічным універсітэце. У 1879 годзе ўступіў у Народную волю, рэвалюцыйную арганізацыю, якая ўтварылася пасля расколу зямлі і волі. Асноўнай мэтай Народнай волі быў палітычны пераварот, пасля якога ўладу хацелі перадаць народу, а галоўная задача – забойства рускага цара. У 1880 годзе Ігнат Грынявіцкі кідае інстытут. У тым жа годзе ён зрабіў сабе фальшывы пашпарт на імя Ельнікава. Дарэчы, Грынявіцкі вырабляў фальшывыя дакументы не толькі для сябе, а для іншых рэвалюцыянераў таксама. Фальшывыя дакументы Грынявіцкаму былі патрэбныя для сачэння за царом Александром II. Узімку 1880-1881 гадоў ён і члены Народнай волі сачылі за выездамі цара з яго рэзідэнцыі. Прадстаўнікі Народнай волі былі не адзінымі, хто імкнуўся забіць рускага цара. Падчас кіравання расійскай імперыі Александром II незадаволенасць расла хуткімі тэмпамі. Калі шматлікія паўстанні на тэрыторыі імперыі былі падаўленыя, то пачалі масава ўзнікаць розныя антыўрадавыя гурткі. Спачатку яны займаліся агітацыяй і прапагандай, але пасля пераключыліся на тэрор і тэрарыстычныя акты. Замахі на Александра II здзяйсняліся часта. Першы выпадак адбыўся ў 1866 годзе. Рэвалюцыянер Каракозаў не змог застрэліць цара. Куля праляцела над яго галавой. Другі замах адбыўся праз год у Парыжы. Куля трапіла ў каня, а не ў цара. Наступныя замахі арганізоўваліся нарадавольцамі і таксама складваліся непаспяхова. Тактыка таксама змянілася. Замест рэвальвераў пачалі выкарыстоўваць выбухоўку. Група Народнай волі доўгі час рыхтавалася да забойства імператара. План быў такім. Пад маставую заклалі міну. Яна павінна была ўзарвацца і забіць цара. Калі б яна не ўзарвалася, то ў тым месцы знаходзілася яшчэ 4 чалавекі, якія павінны былі кінуць бомбы ў картэж. Калі і гэта б не спрацавала, то народнік Андрэй Жалябаў павінен быў скокнуць у карэту і закалаць нажом Александра. Ігнат Грынявіцкі ўваходзіў у групу, якая павінна была кідаць бомбы, калі б не ўзарвалася міна. Разам з ім у групе былі Тимофей Михайлаў, Іван Емельянаў і Мікалай Рысакоў. Група загадзя правяла трэніроўкі з бомбамі. План змяніўся пасля арышту шэрагу членаў Народнай волі, а сярод арыштаваных быў і Андрэй Жалябаў, які быў адным з ключавых членаў каманды па забойству цара. Праз некалькі дзён нарадавольцы вырашылі дзейнічаць. Сафія Пяроўская, якая кіравала забойствам цара пасля арышту Жалябава, вызначыла месца, дзе царскі картэж затрымліваецца на непрацяглы час. Паварот ад Міхайлаўскага тэатра на Кацярынінскі канал у Пецярбургу. У ноч з 12 на 13 красавіка 1881 года нарадавольцы заклалі міну на шляху царскага картэжу. Раніцай 13 сакавіка група з Грынявіцкім атрымала самаробныя бомбы. Нарадавольцы вымушана змянілі планы ўжо падчас аперацыі, бо цар паехаў іншым шляхам, а закладзеная міна стала бескарыснай. Група з Грынявіцкім пачала рухацца да царскага картэжу. Цяпер толькі яны і маглі забіць Александра. Тимофей Михайлаў адмовіўся ўдзельнічаць у аперацыі і сышоў. Так і пачалася блытаніна.
Першым на шляху царскага картэджу быў Мікалай Рысакоў. Ён кінуў бомбу пад коней, але цара не закранула выбухоўка, а толькі параніла некалькіх канвойных. Александра хацелі адразу эвакуіраваць з месца падзей, аднак той адмовіўся і застаўся разам з параненымі канвойнымі. Рысакова паспелі затрымаць, і ён нават крыху пагутарыў з царом. Цар абыходзіў месца выбуху, калі да яго падышоў Грынявіцкі, якога не заўважыла царская ахова. Грынявіцкі хутка кінуў бомбу пад ногі Александру. У цара раздрабіла ногі і пачала хвастаць кроў. Ён памёр у той жа дзень, што і Грынявіцкі. Бомба Рысакова забіла ахоўніка цара і падлетка, які знаходзіўся побач. А вось бомба Грынявіцкага забрала жыцці толькі Александра і яго самого. У сваім запавеце Грынявіцкі пісаў: «Александр II павінен памерці. Дні яго злічаны. Мне ці іншаму каму прыйдзецца нанесці страшны, апошні удар. Ён памрэ, а разам з ім загінем і мы, яго ворагі, яго забойцы». У народнай волі лічылі, што забойства рускага цара выклікае ўздым у народзе. Гэта маглі выкарыстаць як пачатак палітычнага перавароту і захопу ўлады. Аднак, вядома, нічога з гэтага не адбылося. Нарадавольцаў, якія планавалі забойства Александра II, у хуткім часе арыштавалі і судзілі. Мікалай Рысакоў, які першым кінуў бомбу, падчас следства даў паказанні на сваіх падплечнікаў. Усіх арыштаваных па справе прыгаварылі да смяротнага пакарання. Праз месяц пасля замаху лідараў нарадавольцаў, якія арганізавалі забойства Александра, павесілі на пляцы Сямёнаўскага палка. Ігнат Грынявіцкі загінуў у той жа дзень, што Александр II. Бомба, якую той кінуў цара, забіла і яго. Перад смерцю Грынявіцкі адмовіўся называць сваё сапраўднае імя. Для яго апазнання быў зроблены фотаздымак ужо пасля таго, як ён памёр. Ці шмат яшчэ ахвяры запатрабуе наша няшчасная, але дарагая радзіма ад сваіх сыноў для свайго вызвалення. Я баюся, мяне асуджанага, які стаіць адной нагой у магіле, палохае думка, што наперадзе шмат яшчэ дарагіх ахвяр прынясе барацьба, а яшчэ больш апошняя смяротная сутычка з дэспатызмам, якая, я перакананы ў гэтым, не асабліва далёкай, якая залье крывёй палі і нівы нашай радзімы. Бо, на жаль, гісторыя паказвае, што раскошнае дрэва свабоды патрабуе чалавечых ахвяр, пісаў у сваім запавеце Ігнат Грынявіцкі. Дзякуй, што былі з намі, гэта палатно і наш аповед пра Ігната Грынявіцкага і забойства рускага імператара. Стаўце лайкі, падпісвайцеся на нас і расказвайце сябрам. Далей будзе яшчэ цікавей.